Огонь не даруе помылок. За минулые выходные у Витебской области отбылись 11 пожаров, загинули 2 человека. Трагедии здарылись у Талачинским и Докшицким районах. Их основная причина – неосторожное обыходжение за огнем при курении. У неделю у Орши загаралася кватэра у 5павярхоўцы. Супрацоўнікі МНС выратавалі з агню 47гадовага гаспадара. За атручваннем прадуктамі гарэння і апёкамі ён быў шпіталізаваны. Ратаўнікі ў чарговы раз заклікаюць выконваць элементарныя правілы пажарнай бяспекі, асабліва падчас ацяпляльнага сезона. Спасатели призывают граждан к личной ответственности за сохранение своей жизни и здоровья. Чтобы не допустить пожара в своих домах, отремонтируйте отопительные печи, не используйте неисправные электробытовые приборы и, конечно же, не курите в своих домах. Берегите себя и своих близких, а в случае возникновения чрезвычайной ситуации сообщайте о случившемся в службу спасения по телефонам 101 либо 112. С пачатку года у паўночным рэгіёне адбылося больш за 770 пажараў. У агні загінулі звыш 70 чалавек. Асноўныя прычыны трагедый – ужыванне алкаголю і курэнне ў нецвярозым стане. Ратаўнікі працягваюць маштабную прафілактычную работу з насельніцтвам.